Не шырокае, але напорыстае вялля. Рака з характарам. Яна то вольна выбягае на шырокія паплавы, то ўгрызаецца ў высокі бераг, і тады ў яе глыбіню са стромы падаюць хвоі. Менавіта на ўзбярэжжы Вяллі нарадзіўся Расціслаў Лапіцкі, палымяны беларускі патрыёт, арганізатар і кіраўнік антыкамуністычнага моладзевага падполля, якое дзейнічала ў 1948-1950 гадах у Мядзелі і Смаргоні. Божы свет Слаўка ўбачыў 1 верасня 1928 года ў вёсцы Касута на Вялейшчыне у сям'і мясцовага святара Аляксандра Лапіцкага. Тут жа ён быў ахрышчаны ў Петрапаўлаўскай царкве, а побач з царквой знаходзіўся і дом, у якім прайшлі першыя 10 гадоў хлапчука. У айца Аляксандра і ягонай жонкі спадарні Настасі было 4 сыноў і 1 дачка. Адзін сын памёр рана. Рэшта дзяцей Вадзім, Алег, Вольга і Расціслаў выгадаваліся патрыётамі айчыны, чаму найбольш паспрыялі сувязі з віленскімі беларускімі асяродкамі. Покажите где-то место. Было. Есть место, где школа была. Школы даўно няма, а камяні падмурка ссунуты пад дрэвы. Няма і царкоўнага дома. На яго месцы ўзвышаецца недабудаваная камяніца. Засталася толькі царква ў каменнай агароджы ды даўняя, яшчэ з уніяцкіх часоў мураваная капліца. Касута старадаўняе паселішча. Тут нарадзіўся яшчэ адзін слаўны сын Беларусі, будучы гетман Апанас Орлік, стваральнік канстытуцыі ўкраінскай дзяржавы. Старэйшых жыхароў, хто памятаў сям'ю святара Лапіцкага, амаль не засталося. Позычили чужое обличье, им замкнули память на замок, и молкливость уже стала зазвичай, им давно уже мову заняло. Незадоўга перад Першай сусветнай вайной айца Аляксандра перавялі ў новы прыход зноў жа над Вяллёй, у мястэчка Мільча на крайнім усходзе Вялейшчыны. Памяць пра Лапіцкіх тут засталася мацнейшая. Распавядае Уладзімір Бурсевіч. Лапіцкага вы памятаеце Александра. Як ён выглядаў сабе? Высокі? Поўны і высокі быў. Высокі, поўны. Ён жа нас вадзіў у школу, у церкву на тыдзень 2 разы. А дзе школа ваша была? Школа была вот тут недалёка, за гэтым за нашым. Унізе вот такі вулачка Вот тут ісці. была, А ці захаваўся будынак? спалілі, Партызаны. да. Усё палілі. І бацюшку Лапіцка спалілі, будынак увесь. Ага. І школу спалілі. школу зараз. Вы, Расціслава, помніце трошкі Слаўку? Ой, чаму я помню, он же ж маладзей. Алеха, ён большы за мяне быў. Ага. І яны, як паехалі, яны не прыязджалі. Расціслаў, якія класы тут хадзіў? Напэўна, у першы пайшоў. Яны ж прыехалі з Касуты. Сюды прыехалі, ён Касуты. у трэці, у чацвярці, вот так Тут, хадзіў. во, трэці, Да чацвёрты якога, клас. до 5 класа ён кончыў. Тут больше класаў не было. Як вы звалі Расціслава? Расціслаў, Славік? Славік. Славік. Славік, Славік. да. Ну, як ён выглядаў? Высокі, рухавы? такі? Высокі. Вот так і быў. Ага. Олег так чуть ніжэй быў, а Славік вышэй. Ага. Як ён вучыўся? Добре учыў. Добра вучыўся. Вясёлы хлопец быў. Вясёлы быў хлопец. Да. А музыкай займаўся, спяваў, іграў на чым-небудзь там, на скрипцы. І скрипки былі. На скрипцы. Скрипки былі. Ну, Славік. Славік.
хорош был, парень действительно был. Ага. А чьи он теперь где? У 1950 годзе, 56 гадоў тому назад, А, ён быў расстраляны ў вілейцы а, камуністамі. А тут недзе, я гадоў 30 тому назад быў тут, і была некая каплічка недзе. вот тут капличка разом была. Это. Ага. Тут на Молицах. І там фундамент такого- нейкі быў, Да. каплічка. Я покажу тому, что они там забили теперь. Вось недзе тут была школа, у якую хадзілі вучыцца старэйшы Алег і малодшы Расціслаў. Будынак школы быў спалены партызанамі ў канцы 1942 года. Так па загадзе з Масквы было зроблена з большай часткай вясковай архітэктуры Беларусі. Пайшлі з дымам школы, шляхоцкія сядзібы, палацы, замкі і нават мураванкі звычайных сялян. Зараз тут парос густы быльнёг. Толькі старыя дрэвы сведчаць, што тут некалі была сядзіба. У 1942 годзе Лапіцкі перабіраюцца ў Кабыльнік на Мядзельшчыну і знаходзяцца там увесь час германскай акупацыі. Айцец Александр мае працу святара, жывуць у царкоўным доме на Пастаўскай вуліцы. Старэйшы Алег пакідае сям'ю, Расціслаў застаецца пры бацьках і працягвае вучыцца ў мясцовай школе. Пасля вызвалення Беларусі ад германскай акупацыі Алег трапляе ў Вільню і ўключаецца там у падпольны моладзевы рух. Падключае да яе дзейнасці і малодшага Расціслава, які ў Кабыльніку друкаваў улёткі. Потым быў правал арганізацыі. Масавыя арышты і нарэшце вясною 1945 года суд у Менску. Расціслаў, як непаўнагадовы, атрымаў 3 гады зняволення, аднак пасля перамогі над Германіяй неўзабаве быў вызвалены па амністыі. Па звароце з гомельскай турмы Расціслаў працягвае вучыцца ў кабыльніцкай сямігодцы. Школа, аднакласнікі, сябры, звычайны хлапчукоўскае жыццё ў першыя пасляваенныя гады, галодныя і халодныя, але і са сваімі забавамі і ўцехамі ў сваёй кампаніі. Вясной 1947 года Расціслаў скончыў 7 клас кабыльніцкай школы. Гэты момант сведчыць здымак выпускнікоў, настаўнікаў, некаторых бацькоў. Слаўка на ім вясёлы і усмешлівы. Такім яго памятала большасць мядзельцаў і кабылінцаў. Па смерці бацькі спадарыня Настасья з сынам перабіраецца ў Мікасіцк, недалёка Мядзела. Апавядае жыхарка вёскі Васіліна Русаковіч. Разве бы тур не зрабіў з караўлотаў з 2 велосипед. Только об этом надо подумать. Только об этом, более ничего не надо говорить. Кто бы І сообразил. педалі былі, і круцілася. Одно колесо мама дала, один караулот. Ага. А туди педалі витачував у солошем на верстаці. І ручки поробив оті. А царство ей небесное, обоє, що ж померше. Мама із мамою говорила. Я, ну, у нас же ж дорожка. З мамою, з його мамою. І з його мамою, моя мама. А, з Насточкою. З Настей. Насті. Да. Мама звала ее Настолька, Настенька. Худенькая, красивенькая бабка была. И они так уже мы привыкли до их, даже и не вечерили без их. Ждем, что они... Им и неудобно было, они стеснительные такие были. А все равно мы ждали их, как они разом с нами поели. Лапицкая я сама перевозила. И перевозили мы этих лапицких нарочек сюда, возле церкви стояла маленечкая хатка. Это для их. Для их. И нам была церковная сторожовка такая. А что мы перевозили? Там один хлам, один мусор. Ничего там богатства никакого не было.
Я як гэта ўсё ўспамінаю, дык нешта аж мароз па скуры робіцца. І вот з якой бядноты таму надо на той свет пайсці маладому. Михайлович, а за што ён бароўся, скажыце? За Беларусь. За Беларусь. Вот якая жизнь у нас прайшла пасляваенная. Жывучы пры мясцовай троіцкай царкве, Расціслаў, маючы некаторыя святарскія ўменні ад бацькі, падпрацоўвае тут псаломшчыкам. Адначасова ён прадоўжыў навучанне ў мядзельскай дзесяцігодцы, пайшоўшы 8 клас. Цёплым часам вучні нават з далёкага наваколля прыходзілі пешкі або прыязджалі, хто меў на роварах. Зімой уладкоўваліся на кватэрах у гаспадароў мястэчка. У той час мядзельская школа размяшчалася ў аднапавярховым цесным будынку. Зараз тут невялікая стаянка аўтамашын, а ад старога мястэчка засталіся толькі невялікія куточкі. – 1948-1949 гады ў гісторыі Беларусі, асабліва заходняй, былі вельмі напружаным часам, што было звязана найперш з распачатай калектывізацыяй, падаўленне ўсялякага іншадумства, арышты і зняволенне ўсіх нязгодных з камуністычным рэжымам, высылка заможных сялян на поўначы ў Сібір, прымусовае стварэнне калгасаў, якое суправаджалася пазбаўленнем сялян уласнай зямлі і бальшыні маёмасці, пераслед святарства. Усё гэта выклікала зразумелы пратэст усяго думаючага і вольналюбівага. Да таго ж гэтым часам разгарэлася халодная вайна паміж лагерам камуністычных краін і дэмакратычным светам. Гэта яшчэ больш абвастрыла рэпрэсіі супраць унутраных ворагаў. І наадварот, чаканне блізкай вайны з заходнімі краінамі, у якой, як думалася, Савецкі Саюз пацерпіць паразу, вяло да пашырэння супраціву, у тым ліку і да партызанскай барацьбы. Расціслаў Лапіцкі знаходзіць сярод некаторых вучняў мядзельскай школы аднадумцаў і ўжо ў пачатку 1948 года стварае падпольную моладзевую арганізацыю. Гэта адбылося ў адным з мядзельскіх дамоў, доме Звярушкі, дзе кватараваліся некаторыя вучні. Хлопцы знайшлі старую друкавальную машынку і пачалі выпуск улётак, тэксты якіх пісаў Расціслаў. Іх друкаваў сам Лапіцкі ў Мікасіцку і Юзік Качэрга ў сваёй вёсцы. Смерць вырадкам роду чалавечага. Партызаны, падпольшчыкі, стойце на абароне сваёй справы. Беражыце ў сабе свяшчэнную нянавісць да камунізму, які нявечыць і разбэшчвае чалавецтва. Біце сталінскіх шакалаў. Моладзь, не губляй сумлення. Змагайся супраць слепа веруючых у падман камунізму, узначаленага хрыстапрадаўцамі, юдамі. Яны хочуць усіх нас распалазаваць на пяціканцовай звяздзе. Да зброі. Не бойцеся ахвяраў пакут. Уперад да светлай будучыні. Вашыя браты. Акрамя таго, падпольшчыкі, рыхтуючыся да больш актыўных дзеянняў, пачалі назапашваць зброю і выбухоўку. Успамінае сястра Юзіка Качэргі Вераніка Мелец. Только вот мой тата, так он каліў, што на большевиков, а тады ж не паслухоўвалі іх у што дзе, дык ён тады, калі тата будзе казаць тое і тое, дык ён тады, от помні, мы звалі цяперка ж папа завуць, а ўсё тата мы звалі даўней, дык тата пападзешся, ты, кажыць, за свой язык некалі, дык бо ён усё на яго. А в астатні год, дык я кажу, ці добры, мама, кажыць, ці добры, што ён читай і заснець, кажуть, на якую бяду гэты хлапец можа. Усё, Юзік, читай, глядзім, ужо задрэміць над кніжкай. В гэтых кніжках пастаянна сядзеў, ён чытаў, надта ж работы такой надта ж не было много, тут нас было много. Дык ён учыўся і ўсё, а болей мы нічого такого.
как подозревали на яго якое-што. Дык. А вы казалі, што ён любіў на гарышчы сядзець. А ведаеце, што нарабіў на гарышчы, што мне сказаў у Шчэціне, друкаваў улёткі на машынцы. Так была машинка. І ён друкаваў на гарышчы улёткі. І яшчэ там быў нейкі будыначак там асобна ад хаты, можа пунька ці што там было у вас. Свіран ці хлеў. І там таксама ён друкаваў, каб бацькі не чулі. У склепе. У склепе друкаваў таксама на машынцы. Мне казала Казя, раз сказала, я, кажется, пришла, ён нешта там робіць. Ён, кажется, схаваў нешта і уцікае, крычыць на яе, каб я, кажется, не заметила, што там ён робіў. А як Лапіцкі, Славік, до вас прыходзіў? Один раз пришел. Ага. И ночевал у нас. Поночевал и пошел. Раніцу встал, пошел. И пошел в школу, я ты пошел и жил. А кто як чоловік? Ну. А от як арыштавалі яго, з вобыскам до вас прыехалі? Ну вот, это было под вечер. У нас была водка, самогонка. Стояла еще подложка под полом. Там таки был. Як вышли в хату, так что я тогда скорей. Думаю, это полно водки шукать приехали. Так будем обыск робить. А я не заметили, я эту водку схватила за некой банкой и полетела до соседа, занесла я ее. А тогда кричит, все ее шукать, все. Ну и были, и они шукают все у нас, все шукают сюда. Но, а сестра этого, что в Латвии, так и на... Все я тут книжки лежали на столе, не надо было учетчиком у колхозе. Так, этих ничего не шукаете, этих века. Мы думали, может, колхозное, что ничего не кажется. Все это перешукаем, всюди, все перешукали. И тогда еще куфаретку у нас еще пошли, потом и там у вашей скринки, что стоит, полежали у скринку, там некие лежали. Все перевернули, и все. И ничего не сказали, и поехали. А тогда приходите, они уже приходили из школы так под вечер. А вы еще ж не ведали, что Юзик арыштованы? И он и не сказал нам, что я ж арыштовали, ничего. Приходит с школы хлопец, и он у меня в этом классе учился, и кажется, вот что. Это, кажется, несу вам сумку ягоную. Кажется, пришла милиция и забрала его с урока. Ай, Голад і нястачы гналі сіроцкую сям'ю Лапіцкіх далей. У пачатку восені 1949 года яны апынуліся ў Смаргоні, дзе жылі родзічы спадарні Настасі. Пачаўшы хадзіць у 10 клас смаргонскай школы, Расціслаў Лапіцкі і тут разгарнуў антыкамуністычную прапаганду, шукаючы і згуртоўваючы аднадумцаў. На працягу нейкага месяца ўтварылася даволі шматлікая падпольная арганізацыя. У Смаргоні таксама асноўная ўвага ўдзялялася ўлёткам. Познімі цёмнымі вечарамі лісткі расклейвалі на слупах, агароджах, сценах дамоў, на будынках дзяржаўных устаноў і нават на міліцыі. Розгалас сярод тутэйшага насельніцтва ад гэтых улёткавых кампаній быў шырокі. Усхапіліся і спецслужбы. Распачаліся нагляды, розшукі, допыты. Найперш звярнулі ўвагу на прыбылага з Мядзельшчыны юнака. Але допыты не далі выніку, і Расціслава выпусцілі на некалькі дзён з вязніцы. Нарада бліжэйшых паплечнікаў па падзем'ю пастанавіла, што Лапіцкі павінен перайсці на нелегальнае становішча, і юнак таемна вяртаецца на Мядзельшчыну. Пасярод заснежанага нарацкага краю Расціслаў начамі перабіраецца ад вёскі да вёскі, шукаючы прытулку сярод знаёмых і сяброў. Адным з апошніх яго ўбачыў Юзік Качэрга. Юнак быў знясілены і абмарожаны, але не губляў сілы духу, даваў распараджэнні, перасылаў праз Юзіка іншым удзельнікам падполля шыфроўкі, папярэджваў аб магчымых арыштах. Калі зараз у далёкім Шчэціне Юзеф Качэрга разглядаў некалькі фотаздымкаў Лапіцкага, каб вызначыць найбольш характэрны, ён выбраў той, дзе Расціслаў сур'ёзны і засяроджаны.
Спецслужбы шмат чаго ведалі пра мядзельска-смаргонскую арганізацыю. І тут не абышлося без здрадніка. У ноч з 1 на 2 лютага 1950 года у Смаргоні у доме актыўных падпольшчыкаў Леакадзі і Часлава Цыбоўскіх была зладжана засада. Потым пачаліся арышты і на Мядзельшчыне. Хворага з абмарожанымі нагамі Расціслава Лапіцкага арыштавалі ў Кабыльніку у доме свайго сябра Часлава Каспарэўскага. Факунду Несцяровіча, які ўжо вучыўся ў Менскім палітэхнікуме, арыштавалі дома, калі прыехаў на зімовыя канікулы. Юзіка Качэргу забралі ў Мядзельскай школе з урока. Адзін з падпольшчыкаў, Геннадзь Нафрановіч, не даўся ў рукі вайскоўцам і застрэліўся на сядзібе свайго родзіча ў Палуянах. Пахавалі яго ў родных Юшкавічах. Мы забыли той шлях, что застилал я пелёстками ружаў. Яна была сама собой, со мною параўнаны. Самыя першыя дні арыштаваных трымалі ў скляпах пад будынкамі міліцыі ў Смаргоні і Мядзелі, затым перавезлі ў турму Вялейку, а затым у Маладэчна. Дзяўчаты некаторых хлопцаў, чыя правіна на думку следчых была меншая, трымалі ў абласной турме каля чыгуначнага вакзала, дзе зараз знаходзіцца рэгіянальны архіў. Будынак з таго часу мала змяніўся. Нават засталіся краты на акенцах карцера, куды кідалі найбольш няўступлівых вязняў. Расціслава Лапіцкага і ягоных бліжэйшых паплечнікаў зняволілі ў маладзечанскай абласной турме МГБ, вядомай жорсткім рэжымам. Сюды ж на допыты вазілі зняволеных з турмы прывакзальнай, звязаўшы рукі і закрыўшы вочы павязкамі. Цяпер у гэтых калідорах гучыць музыка. Будынак МГБ быў тыповым для кожнага абласнога цэнтра. На ўсіх паверхах знаходзіліся службовыя кабінеты, а таксама памяшканні для допытаў. У Маладэчне дапытвалі на другім паверсе. Пад усім будынкам знаходзілася турма, дзе паабапал доўгіх калідораў размяшчаліся камеры. Як і належыць, шэрагі моцных дзвярэй з акенцамі, кармушкамі, у якія падавалі ежу, праз якія наглядчыкі зазіралі ў камеры. У цэнтральнай частцы турмы каля лесвіцы былі карцеры і камеры смяротнікаў з цяжкімі жалезнымі дзвярыма з дадатковымі кратамі. Тут у дзвярах зеўралі не кармушкі, а круглыя малыя адтуліны. У карцерах і смяротніцах не было ніякіх нават маленькіх акенцаў. Гэта былі сырыя каменныя магілы для яшчэ жывых вязняў. Вокны падзямельнай турмы былі ўмацаваныя частымі і тоўстымі прутамі кратаў, адмыслова ўмураваных яшчэ пры будаўніцтве гмаху. Іх не зломіш і не перапілуеш. Нарэшце, з 17 па 20 ліпеня 1950 года у Маладэчне у будынку гарадскога дома культуры адбыўся суд. Зараз у гэтым даволі пераробленым будынку Маладэчанскі драматычны тэатр. Судзіў ваенны трыбунал беларускай вайсковай акругі, без пракурора, адвакатаў і сведкаў. Навокал былі толькі салдаты і аўчаркі. Па справе мядзельска-смаргонскага антыкамуністычнага падполля былі асуджаныя Ахрамовіч Зянон, Ахрамовіч Аўгусцін, 70-гадовы бацька Зянона, Ахрамовіч Ганна, маці Зянона, за дапамогу друкавання ўлётак па 25 гадоў зняволення. Блізнюк Восіп, удзел у спробе падрыву смаргонскай друкарні, 25 гадоў зняволення. Карней Анатоль, распаўсюд улётак, 25 гадоў зняволення. Качэрга Юзаф, выраб па распаўсюд улётак, 25 гадоў зняволення. Лапыцька Софія, распаўсюд улётак, 25 гадоў зняволення. Сташкевіч Эдуард, рэдагаванне улётак, 25 гадоў зняволення. Хацілоўскі Тадэвуш, ведаў пра існаванне падзем'я,
не ішоў на супрацоўніцтва са следчымі, 25 гадоў зняволення. Цыбоўская Леакадія, актыўны ўдзел у распаўсюдзе ўлётак, 25 гадоў зняволення. Цыбоўскі Часлаў, актыўны ўдзел у друкаванні і распаўсюдзе ўлётак, 25 гадоў зняволення. Юшкевіч Тамара, удзел у распаўсюдзе ўлётак, 25 гадоў зняволення. Юшкевіч Таццяна, непаўналетняя, удзел у распаўсюдзе ўлётак, 10 гадоў зняволення. Івановскі Канстантін, ведаў пра арганізацыю, але не данёс, 10 гадоў зняволення. Пашкевіч Збігнеў, неданасительства, 10 гадоў зняволення. Яшчэ раней у траўні месяцы Маладэчынскім абласным судом былі асуджаныя тыя, хто ведаў, але не данёс. Ашукоўская Часлава, непаўналетняя, 8 гадоў зняволення. Барташевіч Марыя, 10 гадоў зняволення. Лапіцкі Расціслаў, як арганізатар і кіраўнік Мядзельска-смаргонскай арганізацыі, быў асуджаны да пакарання смерцю. Праз расстрэл. Несцяровіч Факунда, якога трыбунал палічыў намеснікам Лапіцкага, таксама быў прыгавораны да расстрэлу. Успамінае сястра Факунды Ядвіга Таразевіч, якая зараз жыве ў Старым Мядзеле. Разам з Лапіцкім у лесе пад Вілейкай не расказваў гэта? Як расстрэльвалі? Аля найлепей тая ж болей. А я в дом прыязджаў, просто я гэта не магу. Не расказваў, так. Бо гэта ён расказваў гэтаму Як мне Качэрву. далі свіданне, Так. дык ён жа не мог мне сказаць, бо за те, што міліцыянер жа ззаду стаяў за Ага. ім. І далі 20 минут, перш 15, ну это тады, ну, как 20, ну 20. Ну, так он только спрашивал, як там бацькі, як то і вот это. А так ж не, так только міргануў, каб нічога я не сказала. Не сказала такого. Як от сам арышт, як арыштоўвалі яго? Гэта ж вы прысутнічалі. Кундра прыехаў так надвечар да яго, як былі канікулы у яго. Зімовыя. Зімовыя. І от тады это еш. А ноччу прыехалі яго забіраць. І якраз была самагонка разведзена ў нас. Мы за те, што будаваліся. Раз вынесли эту кану, эту каня там разведена, сколько там было, вынесли, вылили. Это вы вылили, ці яны? Не, яны вылили, милиция. Вот, и тогда, як его забирали, и это некоторые говорят, надо на самогонку протокол написать. Так нехто там только сказал, некий милиционер, не знаю. Будет сказать, хватит им и так далее. И тогда его повезли. Вот повезли его. Сразу мы Велику. Бо тоді все это ж. Мама возила йому передачі, а тоді ж і все із кочергом. Вот, а тоді у эту якіна, коли молодечина що. Галянова? О, Галянова. А тоді знову Велику. Після суда у Велику. Да, так от як уже мені дали свідання, уже кочерги не було, уже Маня, сестра. И с Геной мы это ездили. Мне дали свидание, а его уже не было. И он уже был у Сморгонях. Кто, кочерга? Кочерга. Ага. Это у Сморгоне его вывезли. Ну, не може туди. Але Факус ще оставався у Вілейці, так? Оставался в Вилейце. Осінню. Зима была. Уже зима була. Зима. Так його довго тримали. Довго тримали. Бо Славік ти прийшов потім уже тоді, як забрали Это Факусе. Факуса. Лапіцький от до вас як приходив. Приходил, кажешь. И он же Так само ж холодно було, зима. холодно, бо на печи сидел у нас. Вот это мне в памяти. А як він прийшов вечором, уже темно, коли було. Ну так шера было уже. А от Факуса арештували.
Вас там не ціснули, вашу сям'ю, там начальство советское? Вот, вы такого сына выгадывали, он такие вот, такие. Все одно ж судили, и за это ждали это еще. Эту, надо было цялё сдать. У нас были корова и цялушка. И надо было ягоную часть. Конфискация маемости. Да, конфискация маемости была. Вот, и сдали в колхоз. И что вот тут Посовицкая оказалось, что ягода, мой сын же он ягодный ВХСник. Ведь сказать, бандит. И он. Кажу, я никого не забил, да. Кажу, кого он забил? А Бо советская? недавно это было. Вот. Это она у Старым Мяделе, это Во, советская? напротив нас. Живете. А яна адкуль не так само тут Яна Звюшкавіч? Звюшкавіч. Так само Звюшкавіч? На Франович, Надеевич. На Франович. Это Геня, что застрелился, Так, это двоюродный брат. яе, так. Я не. И их расстреливали 27 кастрычника. Я могу рассказать, как их расстреливали. Завязали в очи, посадили на машину, вывезли под Вилейку в лес, поставили над ямой, зачитали расстрел Факусю, лихтариком светляли. После достали другую паперу с Верховного Совета СССР о помиловании и замена расстрела на 25 годов. И отвели от могилы. Потом поставили Лапицкого Славика, зачитали ему расстрел и сделали паузу. Мы чекали, как он попросился, бо у них так само было помилование и на Лапицкого портфель. А и Лапицкий, что в тюрьме, сказал, я не хочу вашей ласки, не хочу вашего помилования. Ну и раз он молчит, тогда ему выстрелили в потылицу, он упал в яму. И на вачах Факуся его закопали. И забили на вачах Факуся. Это он, как вернулся с Сибири в Польшу, рассказал о Юзику Качерову. Ну вот это. Ну а дома не рассказывал. Ой. Пасля суда большасць асуджаных перавезлі ў вялейскую турму чакаць на свой далейшы лёс. Некаторых дзяўчат пакінулі ў маладэчне, затым яны трапілі ў турмы Менску, дзе выкарыстоўваліся на самых цяжкіх працах новабудоўляў, але хутка доўгімі этапамі былі развезены па канцлагерох усёй вялікай і неабсяжнай, на Архангельшчыну, ў Комі, Прыбайкалле, на Калыму, у Казахстан і ў іншыя мясціны. Пасля смерці Сталіна наступіла паслабленне лагернага рэжыму, зменшыліся тэрміны зняволення, а ў сярэдзіне 50-х гадоў палітвязні вярнуліся на волю, але на радзіме панавалі ўсё тыя ж камуністы, і большасць колішніх падпольшчыкаў была вымушаная з'ехаць у Польшчу, Літву, Расею. Вярнуўся жывым і Факунда Несцяровіч, якому расстрэл замянілі на 25 гадоў зняволення. А вось Расціслава Лапіцкага нікуды не вывозілі. Асуджанага да расстрэлу пасля прыгавору пару месяцаў трымалі ў вялейскай турме ў камеры смяротнікаў. Яго там бачыў адзін са зняволеных, схварэлага і апухлага. Затым духоўна незламанага юнака, школьніка дзесяцікласніка, які адмовіўся ад памілавання, восеньскай ноччу з 27 на 28 кастрычніка 1950 года расстралялі ў лесе пад Вялейкай. Напэўна, каля ўзбярэжжа Вяллі, ва ўрочышчы Красны Беражок, дзе адбываліся падобныя экзекуцыі, і скончыўся кароткі і яскравы, як пошух маланкі, шлях гэтага адданага сына Беларусі. Над Вялёй ён нарадзіўся, і над Вялёй лёг у зямлю. На вечны спачын.